Парад до 9 траўня ў Маскве. У Менску пачалі ремонт пад'езду, дзе абвалілася пліта, ды якіх сюрпрызаў надвор'я чакаць у выходныя. Пра галоўнае на гэтую гадзіну апавяду ў кароткім аглядзе навінаў. Вітаю спадарства і запрашаю. Лукашенко разам з малодшым сынам Мікалаем прымае ўдзел у парадзе на Краснай плошчы ў Маскве. Сёлета парад праходзіць без традыцыйнай калоны вайсковай тэхнікі, ды праходжання парадных разлікаў сувораўцаў і кадэтаў. У Міністэрстве абароны такое рашэнне патлумачылі, цытата, актуальным аператыўным становішчам. Напярэдадні прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падпісаў указ аб правядзенні параду ў Маскве. Документ выключае Красную плошчу з планаў выкарыстання украінскага ўзбраення. Таксама Зеленскі пагадзіўся на трохдзённае спыненне агню, абвешчанае ЗША. У Крамлі таксама пацвердзілі, што прымаюць прапанову Вашынгтона. Тым не менш, у ноч на 9 траўня Украіна паведаміла пра праветраную атаку сваёй тэрыторыі. Зафіксавалі траплянне ракеты і 9 ударных БПЛА. Сёння ж Лукашенко, як паведаміла ягоная прэс-служба, вернецца ў Менск, дзе паўдзельнічае ва ўрачыстасцях. У беларускай сталіцы святкаванне пройдзе без параду, аднак будуць працаваць 20 адмысловых пляцовак, галоўнае з якіх разгарнулася каля палацу спорту. У сувязі са святкаваннямі сёння ў Менску ўнеслі маштабныя карэктыроўкі ў працу грамадскага транспарту. Гэтак у метро інтэрвал руху цягнікоў з 11 да поўначы складзе 4 хвіліны на першай і другой лініях і 6 на трэцяй. 16 абмяжуюць рух на праспекце Незалежнасці ў раёне плошчы Перамогі. Шэраг маршрутаў да сканчэння цырымоніі ў складанні вянкоў чакаюць змена, а з 12 прыпынкі плошчы Перамогі і янкі Купалы адменяць для ўсіх відаў транспарту. Да канца святкавання адмянілі прыпынак палац спорту для ўсіх маршрутаў. У сталіцы камунальныя службы ўзяліся за рамонт пад'езду па вуліцы Баграцыёна, 69, паведамілі інфармагенству Менск навіны ў адміністрацыі партызанскага раёну. Яшчэ 6 траўня жыхары дому заўважылі, што на першым паверсе каля лесвіцы моцна дэфармавалася бетонная пліта, у выніку чаго абвалілася падлога і частка сцяны. Абышлося без сур'ёзных наступстваў для жыхароў. Эвакуацыю праводзяць не сталі, бо пад'езд скразны. Людзі проста пачалі карыстацца другім выхадам, пакуль пашкоджаны бок перакрылі. У чаканні рамонту ў пад'ездзе часова паставілі падпоркі пад пліту, каб яна не разбуралася далей. Адметна, што гэты дом стаяў у чарзе на абнаўленне. Паводле плану капітальны рамонт там меўся пачацца ў 2027 годзе. У чарнобыльскай зоне адчужэння ва ўкраіне працягваецца ліквідацыя маштабнага пажару. Пагрозы для распаўсюду агню па тэрыторыі Беларусі няма, дзякуючы дажджам, запэўнілі ў Міністэрстве лясной гаспадаркі. А чыноўнікі з гомельскага аблвыканкаму заявілі, што ўзровень радыяцыйнага фону на тэрыторыі рэгіёну не павысіўся. Тым не менш, нават з тэрыторыі краіны гэта пажар нясе небяспеку для беларусаў, распавёў навуковец Сергей Бесараб. Зараз гэтыя пажары адбываюцца на тых тэрыторыях, дзе вельмі моцна было выражана забруджанне альфа-эмітарамі, то бок плутоніем і амерыцыем зараз. А гэтыя альфа-эмітары яны даюць лакальную тканкавую дозу там у 20 разоў вышэйшую за звычайныя бета- і гама-выпраменьвальнікі, як цэзій, стронцый. То бок гэта фармуе такую вельмі высокую стахастычную рызыку злаякасных новаўтварэнняў менавіта ў органах дыхання. Дажджы яшчэ затрымаюцца ў Беларусі. Залівы паводле сіноптыкаў крыху сціхнуць заўтра. На 10 траўня прагназуюць воблачнае з праясненнямі надвор'я. А вось сёння, выходзячы з дому, пра прасон варта не забываць. Дажджы пройдуць у многіх раёнах краіны, а на большай частцы Віцебшчыны нават моцныя. Напярэдадні Беларусь актыўна залівала. Лідарам паводле ўзроўню вады стаў Менск. Там выпала 35 мм ападкаў і 46 мм засодні, піша тэлеграм-канал Метеовайб. Пацярпелі ад залевы і найбліжэйшыя да сталіцы гарады. Гэтак у Фані палі вуліцы ператварыліся ў рэкі, што перашкаджала нармальнаму руху транспарту. Тым не менш, некаторыя кіроўцы спрабавалі праехаць гэтай участкі дарогаў на хуткасці, падымаючы вялікія хвалі. Затапіла ў горадзе таксама двары і паркоўкі. Дажджыста было і ў Дзяржынску, аднак, нягледзячы на такое надвор'е, навучэнцаў мясцовага каледжу, удзельнікаў вайскова-патрыятычнага клубу на варце,
поставілі несці варту памяці на брацкіх могілках. У сувязі з умовамі надвор'я у Дзяржаўтаінспекцыі нагадваюць кіроўцам. Падчас дажджу варта правільна выбіраць слушны хуткасны рэжым, а таксама пільнаваць дыстанцыю і бакавы інтэрвал. На мокрым ад дажджу дарожным пакрыцці рэзка павялічваецца тармазны шлях. Напярэдадні Жуменску пасля залева адбылося ДТЗ на перакрыжаванні, дзе не працавалі святлафоры. Кіроўца аўтамабіля Volkswagen, паводле папярэдняй інфармацыі, на скрыжаванні вуліцаў Пятра Глебкі і Матусевіча не саступіў дарогу легкавіку Hyundai, які ехаў па галоўнай дарозе. У выніку сутыкнення ніхто з людзей не пацярпеў. Машыны атрымалі механічныя пашкоджанні. Яшчэ адное ДТЗ адбылося ўчора ў дзень на трасе Р-28 у бок Заслаўя. З кадраў, апублікаваных у сеціве сведкамі, відаць, што ў адной з пацярпелых аўтаў ад удару вырвала рухавік. Аднак афіцыйныя падрабязнасці здарэння пакуль невядомыя. Непагадзь, што пануе ў Беларусі апошнія дні, пакінула свой след і ў Воршы. 7 траўня гараджане назіралі незвычайную карціну. Магутны парыў ветру адарваў дзяржаўны сцяг ад 58-метровага флагштока і адправіў яго ў вольны палёт. Рэгіён не ўпершыню цярпіць ад такіх паветраных здарэнняў. Летась у кастрычніку падобны лёс напаткаў сцяг у Віцебску. Здавалася б, досвед мусіць навучыць. І сапраўды, пасля віцебскага інцыдэнту ў Воршы прызвычаіліся спускаць палатно падчас шторму. Аднак, відаць, не гэтым разам. Без каментара. Непрыемная навіна для аматараў беларускай культуры і жывой музыкі. Фестываль «Свята Сонца» сёлета не адбудзецца. Пра гэта арганізатары афіцыйна паведамілі ў сваім тэлеграм-канале. Прычыны адмены фестывалю пакуль не называюць. Фэст «Свята Сонца» быў адной з найярчэйшых падзеяў сёлетняга сезону. Традыцыйна ён ладзіўся ў музейным комплексе «Дудуткі» і быў прымеркаваны да дня летняга сонцастаяння. У праграме былі выступы фолк-гуртоў, майстар-класы розных відаў рамёстваў, кірмаш, правядзенне традыцыйных абрадаў і агнявыя ды піратэхнічныя пастаноўкі. «Свята Сонца» не адзіны фестываль, які знік з календара культурных падзеяў. Раней стала вядома пра адмену шэрагу іншых фэстаў. Бясплатнае не азначае безлімітнае. У Беларусі за масавы вынас фасовачных пакетаў супермаркетаў можа пагражаць адміністрацыйная, нават у некаторых выпадках крымінальная адказнасць. Пра гэта «Менскай праўдзе» распавяла адвакатка Менскай гарадской калегіі Дар'я Хаткевіч. Бясплатна крамы абавязаныя даваць упакоўку толькі для пэўных тавараў, вагавой прадукцыі, хлеба пры яго наразанні або прадукцыі ўласнай вытворчасці. Выкарыстанне пакетаў для асабістых патрэбаў у вялікіх аб'ёмах, напрыклад, калі пакупнік забірае цэлы рулон, лічыцца крадзяжом. Калі кошт невялікі, то дзеянні будуць кваліфікавацца як дробны крадзеж. У гэтым выпадку прадугледжаны штраф да 1350 рублёў. У якасці пакарання могуць таксама прызначаць грамадскія працы або арышт. Калі сума пакетаў перавышае 450 рублёў, давядзецца адказваць паводле крымінальнага заканадаўства. У гэтым выпадку адказнасць паводле артыкулу рабавання прадугледжвае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Гэта ўсё ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 19-й ў аб'ектыве. Таксама актуальныя навіны на нашым сайце і ў сацыяльных сетках. Заставайцеся з Белсатам.